Другая кніга цароў, раздзел 14. Тады Йоаб, сын Саруі, разумеючы, што сэрца цара прыхілілася да Абсалома, паслаў у Тэкуа і прывёў адтуль разумную жанчыну і сказаў ёй: «Прыкінься, што ты ў жалобе, і апраніся ў жалобнае адзенне, і не намашчайся алеем, каб быць як жанчына, якая ўжо вельмі доўга смуткуе па памерлым. І пойдзеш ты да цара і скажаш яму гэтыя словы». І Йоаб уклаў словы ў вусны яе. І жанчына з Тэкуа прыйшла да цара і ўпала перад ім на зямлю, і пакланілася, і сказала: «Выратуй мяне, цар». І кажа ёй цар: «Што за справу маеш?» Яна адказала: «Я, на жаль, удава, муж мой памёр, і паслугачка твая мела 2 сыноў, якія пасварыліся адзін з адным на полі, і не было нікога, хто б мог, умяшаўшыся, развесці іх. І адзін з іх ударыў другога і забіў яго. І вось увесь род, падняўшыся супраць паслугачкі тваёй, кажа: «Аддай таго, хто забіў брата свайго, каб мы забілі яго за душу брата яго, якога ён забіў, і каб мы знішчылі спадкаемцу». І намагаюцца яны затушыць апошнюю іскру маю, каб не засталося па мужу майму ані імя, ані нашчадкаў на зямлі. І сказаў цар жанчыне: «Вяртайся дадому свайго, і я выдам загад адносна цябе». І жанчына з Тэкуа сказала цару: «Гаспадару мой, цар, хай гэтая правіннасць спадзе на мяне і на дом бацькі майго. Цар жа і пасад яго хай будуць бязгрэшнымі». І сказаў цар: «Калі хто будзе гаварыць супраць цябе, прывядзі яго да мяне, і ён ужо не будзе больш шкодзіць табе». І сказала яна: «Загадай, цар, на Господа Бога свайго, каб мсціўца за кроў не павялічваў бяды, і каб не загубілі яны сына майго». Ён сказаў: «Жыве Господ, бо не ўпадзе нават волас з галавы сына твайго на зямлю». І сказала жанчына: «Ці можа паслугачка твая сказаць гаспадару майму цару яшчэ слоўца?» І ён сказаў: «Кажы». І сказала жанчына: «Чаму ты так думаеш супраць народа Божага? Бо калі цар сказаў гэтае слова, то гэта быццам злачынства, таму што цар не жадае вярнуць выгнанніка свайго. Усе мы памром, і мы быццам вада, разлітая на зямлі, якую немагчыма сабраць. Аднак Бог не хоча загубіць душу, але, разважаючы, ён думае аб тым, каб зусім не загінуў той, хто быў адкінуты. І вось сёння прыбыла я, каб сказаць цару, гаспадару майму, гэтае слова, бо народ палохае мяне». І сказала паслугачка твая: «Скажу я цару, ці можа цар споўніць просьбу паслугачкі сваёй? Можа, цар выслухае, каб вызваліць паслугачку сваю з рукі таго, хто хоча знішчыць мяне і сына майго разам са спадчыны Божай. Дык вырашыла паслугачка твая: хай слова гаспадара майго цара супакоіць мяне, бо як анёл Божы, так гаспадар мой цар, каб выслухаў і адрозніў добрае ад благога. І хай Господ Бог твой будзе з табою». І ў адказ сказаў цар жанчыне: «Не хавай ад мяне таго, аб чым я цябе запытаю». І жанчына сказала: «Хай пытаецца ў мяне гаспадар мой цар». І запытаўся цар: «Ці не рука Йоаба з табой ува ўсім гэтым?» І ў адказ прамовіла жанчына: «Жыве душа твая, гаспадару мой цар, і нельга ухіліцца ані ўправа, ні ўлева ад усяго таго, пра што пытае гаспадар мой цар. Бо паслугач твой Йоаб сам загадаў мне і ўклаў у вусным мае усе гэтыя словы. Каб змяніць выгляд гэтае справы, паслугач твой Йоаб зрабіў гэта. А ты, гаспадар мой, мудры, як мудры анёл Божы, каб ведаць усё, што на зямлі адбываецца». І звярнуўся цар да Йоаба: «Вось я раблю наступнае.
дык ідзі і прывядзі юнака Абсалома. І Йоаб, упаўшы тварам сваім на зямлю, пакланіўся і дапраславіў цара. І сказаў Йоаб: «Сёння даведаўся паслугач твой, што мае ласку ў вачах тваіх, гаспадар мой цар, бо споўніў ты просьбу паслугача свайго». І ўстаў Йоаб і пайшоў у Гесур і прывёў Абсалома ў Іерусалім. І сказаў цар: «Няхай вернецца ён у дом свой, і хай аблічча майго ён не ўбачыць». І вярнуўся Абсалом у дом свой, а аблічча цара не бачыў. А прыгажэйшага за Абсалома не было мужчыны ва ўсім Ізраілі, якога б так услаўлялі. Ад ступняў ног аж да галавы не было ў ім ніякай заганы. І калі стрыглі яму валасы, а стрыглі іх штогод, бо былі цяжкія, то валасы з галавы яго важылі 200 сікляў царскай вагі. І нарадзілася Абсалому 3 сыноў і 1 дачка на імя Тамар, і была яна вельмі прыгожая. І застаўся Абсалом у Іерусаліме 2 гады, і аблічча цара не бачыў. І паслаў Абсалом да Йоаба з просьбай, каб паслаў яго да цара. Ён не захацеў прыйсці да яго. І калі паслаў ён другі раз, і той не захацеў прыйсці, сказаў ён паслугачам сваім: «Паглядзіце на поле, якое мае Йоаб побач з маім полем, на якім ураджай ячменю. Дык ідзіце і спаліце яго агнём». І паслугачы Йоаба, прыйшоўшы у раздзёртым адзенні, сказалі: «Паслугачы Абсалома спалілі поле агнём». І сабраўся Йоаб і прыйшоў да Абсалома ў дом яго і спытаў: «Чаму паслугачы твае спалілі ніву маю агнём?» І Абсалом адказаў Йоабу: «Я пасылаў да цябе, просячы, каб ты прыйшоў да мяне, і каб паслаць цябе да цара, каб ты сказаў яму: навошта я вярнуўся з Гесура, лепш было мне яшчэ там прабываць. Дык прашу цябе, дапамажы мне убачыць аблічча цара. Калі ёсць яшчэ правіннасць, хай ён заб'е мяне». Йоаб пайшоў да цара і сказаў яму. І паклікаў ён Абсалома. І той увайшоў да цара і упаў тварам на зямлю перад ім, і пацалаваў цар Абсалома.